Дык вот тады дзецям, дзяўчатам маладым расказвалі на прыкладзе гэтых русалак. А хто такія русалкі? Гэта маладыя дзяўчыны, якія кончылі жыццё самагубства. Пайшла дзяўчына з хлопцам, напрыклад, жывуць, ён не выконвае свае абавязкі. Яна сабрала свой гамак там ці што яшчэ, пайшла да другога, да таго, хто будзе яе карміць яе дзяцей. А сёння ўжо з прыняццем хрысціянства, гэта ўжо 12 вякоў прайшло, да? Жыла ў блудзе, не была благословленая родам. Хлопец яе потым кінуў, а які у яго абавязкі перад ёй? Ніякіх абавязкаў няма. Ён яе кінуў, пашоў там да некай другой дзяўчыны. І што ёй засталося? Яна пайшла там, кончыла жыццё самагубствам. Аднаго разу мы ўжо знаёмілі вас з тэмай купальскай ночы, але там было так шмат чаго распавесці, што падкаст «Жывая бібліятэка» не вытрымаў бы такой колькасці частак. Таму мы афіцыйна прадстаўляем наш першы за ўвесь час падкаст, які цалкам на роднай мове і цалкам пра нашу краіну. Па стагоддзям паганства, ВКЛ і да сучаснасці, краіну цуду, багінь і багоў, скарбу і цмоку. Выхоўвалі дзяцей вот менавіта сексуальна, да, як на прыкладзе вот нейкіх легендаў паданняў. Напрыклад, вот сёння так псіхолагі робяць. Каб ты пазбавіўся ад нейкай сітуацыі, ад нейкай праблемы, ты павінен яе перажыць. Як бы увайці туды, да, на сабе гэта ўсё адчуць і выйсці з гэтай сітуацыі, як бы перажыць. Жыла, нарадзіла дзіця, байстрюка, не хацела, каб усе ведалі тое, што сёння праходзіць. Пайшла некуды на курганок, задушыла тое дзіця і не смагла потым з гэтым жыць, таму што з гэтым жа трэба жыць. Вот яна таксама мучылася некалькі гадоў, таксама згубіла жыццё, так, пайшла на самагубства. А самагубства лічылася ў хрысціянстве, што гэта такія неупакоеныя душы. Яны і паміж і не на гэтым свеце, і не на тым свеце. І вот яны вымушаны ўсё жыццё скітацца, вот, быць у нейкай такой німфы такія. Менавіта, каб дзяўчаты думалі, што ты робіш, таму што любы ўчынак павінен несці адказнасць нейкую. Любы ўчынак, што б ты не рабіла. Поэтому подумай 10 раз, стоит табе ў купальскую ноч надавацца гэтым пачуццям. Так, дазваляць нешта ці не. Ну, хутчэй за ўсё, можа там, зноў вяртаючыся тут да сексуальнасці, хутчэй за ўсё гэтую ноч вот, так, маглі дазволіць сабе людзі, якія вельмі кахалі адзін аднаго, а бацькі не дазвалялі ім пайсці ўзяць шлюб. І вот каб ужо так асалода адным другім адбылася. Я не скажу, што не было ў Беларусі наогул секса, канешне быў, але ён выхоўваўся вот такім чынам, вот такімі паданнямі расказвалі вот у гэтую купальскую ноч пра гэтых дзяўчат, якія такое зрабілі. І менавіта ў кожнай вёсцы 1-2 прыклады было. Можа, там не кожны год, але там, ну, напрыклад, за пакаленне, я думаю, што было. І вот яны расказвалі, каб перажы, як у песні, напрыклад, да? Ой, ты, Галю, Галю, маладая. Прыехалі казакі, паехалі, Галя з намі, лепш табе будзе, чым у радной мамы. І Галя тая сабралася і паехала. А што яны зрабілі? Адвезлі яе ад вёскі. Безумоўна, там зрабілі, што захацелі з гэтай Галёй, прывязалі касамі да сасны і сосну падпалілі, але на што яна ім трэба? У песні гэта расказваецца, это ж не проста прыдумалі. Так, да нават і калі прыдумалі, аж мурашкі па шкуры пра гэта. І вот тая Галя ўжо гарыць на гэтай сасне і кажа: ох, хто дочак мае, няхай навучае, няхай да паўночы гуляць не пускае. Вот вам песня. Вот выхаванне. Ці захаваліся да нашых часоў нейкія звесткі пра ведзьмаў? Што гэта былі за істоты і як яны стварыліся? Да сяе пары называюць там ведзьму-ведзьма, да? Чаму яе так называюць? Глядзіце, ведзьма гэта не таму, што яна нейкая злая. Насамрэч, ведзьма ад слова ведающая, знающая, да? Ведае нешта, ведае такое, што не ведаюць усе. Гэта жанчына, якая разбіралася у зёлках, так, якая магла, зёлкі это трава, да, якая ведала, якую траву, ад чаго трэба заварыць, каб зняць той ці іншы боль. Гэта тыя ж бабкі-павітухі, да, якія шмат чаго ведалі. І ведзьма, як правіла, гэта была вельмі прыгожая жанчына, а дзяўчаты і жанчыны не могуць, да, як это сказать, прабачыць прыгажосць, да, бо хлопцы вот у адну могуць закаханыя быць усе, а у некаторых не. Вот, і яшчэ, калі гэта такое злучэнне прыгажосці, да яшчэ яна і ведае, і да яе цягнуцца людзі, так, вот, і, як правіла, вот, яна была
грамадствам асуджана, да, як бы за тое, за свае веды вот сталі называць. І іх як бы сталі гэтыя людзі сталі сяліцца трошкі паоддаль. Каб, навошта мне там слухаць вашыя гэтыя абразы кожны дзень. І таму ведзьмы яны, як заўсёды, сяліліся там на хутары нейкім, так, і казалі, вот не ідзі туды, бо там ведзьма, яна цябе прапушае. Насамрэч, гэта прыгожая жанчына, прыгожая дзяўчына. І менавіта ў казках Баба Яга пайшло таксама ад той ведзьмы. І яна, ўжо ёй надалі вот гэтая брыдкасць, так, што яна там непрыгожая, некая худая, гарбатая, там нос у яе у барадаўках і гэтак далей. А насамрэч, калі паглядзець, ведзьма гэта прыгожая і ведаючая жанчына. А на купалье паміж сабою выяўлялі, хто калдун, хто ведзьма. Трэба было прайсці абрад ачышчэння. Гэта перапрыгнуць вот гэтае купальскае вогнішча. Калі яно ўжо згарэла, і вот трохі агонь гэты, не тое здаравенна, ўжо яно ўпала, але яно гарыць, трэба было абавязкова праз яго пераскочыць. І пераскоквалі ўсе нават. Такі старыя, канешне, бабкі, там дзеткі ўжо сядзелі, глядзелі на ўсё гэта дзіва. А ўся моладзь павінна была, і хто ў росквіце, перапрыгнуць, пераскочыць, пераступіць гэта вогнішча. І толькі не магла яго пераступіць ведзьма, таму што яна згарала ў гэтым вогнішчы. І глядзелі, хто не прыгнуў праз вогнішча, значыць, яна займаецца чымсьці такім. Таму што яна страціць сілу гэтую, калі пераступіць гэтае купальскае вогнішча. Я заўважыў, што ўжо другі раз мы гаворым пра нечыстую сілу, і другі раз гэта жанчыны. Гэта супадзенне? Жанчына наогул мае больш энергетычная, яна мацнейшая за мужчыну. Энергетычна чаму? Таму што яна мае прамую сувязь з космасам. Яна Богам ёй дано даваць патомства. Мужчына гэтага не можа. Мужчына можа чэрпаць энергію толькі праз секс з жанчынай, набірацца энергіі. Вот. І толькі, там бацюшкі альбо ксяндзы, якія носяць гэты падол, гэты купал, так, яны духоўна бяруць, чэрпаюць энергію, так, ад Бога. Але гэта, колькі трэба правесці часу ў малітвах, так, для сябе, каб атрымаць гэтую энергію. Таму што мужчына атрымлівае энергію вот тут і праз інтымныя у пахавай зоне, праз інтым. А жанчына, яна адкрытая, яна можа даваць патомства. Ці атрымалася ў Беларусі захаваць методыку выхавання ў школах для дзетак, такую, як яна была шмат часоў таму, праз казкі і паданні? Сёння педагогі. Я не бяру іншай краіны, я бяру канкрэтна Беларусь. Таму што яшчэ 3 месяцы таму я працавала так у школе. Няма сексуальнага выхавання сярод дзяцей. Ёсць нейкія страшылкі, ім расказваюць, бесконца прыходзяць гэтыя людзі ў пагонах, там нейкія наркотыкі, ўсё гэта іх страшаць расказваць. Не, безумоўна, гэта трэба. Расказваць дзецям, паказваць, што адбываецца з чалавекам, калі ты панюхаеш там, паколешся, ці што ты там асабіста гэтыя новыя прэпараты. Дзяцей трэба ад гэтага бараніць. Гэта зараза, гэта бізнес сённяшняга часу, на гэтым зарабляюць грошы. Але тым не менш, хто гаворыць з дзецьмі пра сексуальнае выхаванне сёння? Прыходзяць, расказваюць, вот дзеці глядзяць парнуху 6 гадоў. Да, у іх ёсць тэлефоны. І сёння, здаецца, вот гэтыя новыя тэхналогіі, гэта вялікі плюс, але, бачце, тут 2 стараны медалі, так і ва ўсім. Поэтому, канешне, многае залежыць ад сям'і, але дзеці праводзяць найбольш часу ў школах. І поэтому звярнуць увагу на дзяцей проста настаўнікам няма часу за тым, што яны павінны столькі пісаць безглуздзіцы, займацца нейкім абы-чым, замест таго, каб займацца выхаваннем дзяцей. Можна ўсё гэта спакойна расказваць. І таму вот гэта сексуальная тэма выхавання на прыкладзе свята купаллі, калі мы можам расказаць, што можна, што нельга, да, што вот не трэба паддавацца вот гэтым пачуццям, ісці бегці там з першым жыць, ці там губляць цнатлівасць у 14-13 гадоў, а то і раней зараз ёсць выпадкі, так? А трэба зберагчы сябе для, вот, чым больш ты сябе зберажэш, вот, як той кветка тая, як раскрыецца, возьми ты зрэш вот кветку, як толькі яна ў бутоне. Яна ж і застанецца ў бутоне, так колькі трэба нейкай хіміі, каб яна раскрылася. А калі яна вот раскрываецца спакойна, і чым больш ты сябе зберажэш, данесці дзецям галоўнае тое, што ўсё ў цябе ў жыцці будзе. Яно будзе абавязкова, проста
чым ты сябе больш зберажэш, напрыклад, сёння умова ідзе хаця б пра 18 гадоў, хаця б да 18 гадоў. Ну, таму што калі дзеці нараджаюць дзяцей, ну гэта страшна сёння. І вот пагаварыць з дзецьмі спакойна, з дзяўчынкамі, так, што ўсё адбудзецца, паберажы сябе, таму што вот гэтыя пачуцці першыя, яны вельмі часта ну, такія неправільныя, яны обманчивые, да, если по-русски сказать. Вот. И поэтому на свяце Купалі вот мы рассказываем про тое, что вот можно, а тут вы можете пайсці. Вот, напрыклад, падабаецца дзяўчынцы хлопец. Ну, не магла яна падысці да яго і сказаць там: «Дзяніс, ты мне вельмі падабаешься». Не, яна пляла вяночак, прыходзіла да Дзяніса, надзявала ему на галаву. Ну, такім чынам запрашала на Купалі. Калі яна ему таксама падабаецца, то і он прымаў гэты вяночак, а калі не, ён з паклонам аддаваў назад. І не было ніякіх абідаў. Разумееце? І яна такім чынам, як бы, ну, выказала сваю сімпатыю, але, можа, ім падабаецца другая дзяўчына. Ну, падумаеш там, знойду я сабе Івана якога. Ці існавала паняцце паўналецця ў той час? Цяпер, напрыклад, да 16 гадоў гэта лічыцца злачынствам. 16 гадоў гэта ўзрост згоды. Але тады не было ніякага крымінальнага кодексу, і, вядома, адзіным законам былі бацькі. Каму дазвалялася? Нават дзеці маглі? Адна дзяўчына, напрыклад, там вызрывае там у 12, другая ў 15, трэцяя ў 20. Ну, як усё ж залежыць ад тэмперамента, ўсё залежыць ад некай фізіялогіі. Тут не было такога там, у колькі гадоў... Я, напрыклад, у сваім калектыве казала: «Так, дзеці, да 14 гадоў я не дазваляю вам цалавацца. Можете толькі ў вочкі адзін аднаму глядзець». Разумееце, там уже 15. Ну, добра, пацалуйце, только глядзіце. Ну, я так гэта і ўспрымаю, што, напрыклад, да 14 гадоў забаранялася прыходзіць на купальскую ноч. Дзеці сядзелі, глядзелі, дзяўчаты, юнкі маладыя бавіліся, усе выходзілі. З хаты выйшлі хлапцы, маладзіцы, кабеткі, выйшлі падлеткі і дзеткі. Хлапцы, маладзіцы, кабеткі. Просто не магу зразумець, у чым тут выхаванне, напрыклад, для хлопцаў. І там мог быць элемент гвалту, і ніхто пра гэта нават не даведаецца, таму што ніхто не распавядзе. Нема чаго тады хадзіць у чашчу густую з хлопцамі. А сколькі сёння вот згвалтаваных людзей, якія нічога не расказваюць, траўмы сталіся. Поэтому ўсё трэба, ўсё разгаворамі, ўсё нейкімі прыкладамі. Ведаеце што, калі вот, ну, нарадзіўся з такім, я не ведаю, фізіялагічным нейкім парушэннем, ну, то ты гэтага чалавека не стрымаеш нічым, і гэта лёс гэтага чалавека. Але прагаварыць, абараніць і расказаць, што з табою можа быць, калі ты гэта сабе дазволіш. Ну, так як, напрыклад, з тымі наркотыкамі. Паглядзіш, што дарыцца з людзьмі. Да, гэта кайф. Але жыццё ты пражывеш замест, там, допустим, 70 гадоў, ты пражывеш 24. Стоіць гэта? Гэта кайфа ці не? Так і тут. Стоіць табе губіць і траціць свой лёс на тое, што ты аддасі гэтым чувствам, пачуццям, а потым што? А хто будзе потым карміць дзіця? Факты, якія прынёс на хвасце цмул. Да існавання русалак ставіліся сур'ёзна. У 18 стагоддзі ў Даніі была створана спецыяльная каралеўская камісія. Яе мэта высветліць, ці сапраўды існавалі русалкі. Чацвер – самы страшны дзень русальнага тыдня. Менавіта ў гэты дзень русалкі губяць больш за ўсё народа. Не мыцца, не купацца, без пылыну не хадзіць. Толькі так сябе можна засцерагчы. Замуж выходзілі дзяўчаты не дурныя былі, а таксама глядзелі. У сваёй, ну калі гэта ў сваёй вёсцы, дык ты ж ведаеш сям'ю. Як там бацька дурны, дык там і сын можа быць неразумны. Так, ці п'яніца, ці хто, ніхто не хацеў такую сям'ю ісці замуж. І вельмі плакалі, калі дзяўчыну аддавалі ў другі раён, там у другую вёску, таму што не ведалі гэтую сям'ю. Як ёй там жывецца, што калі тут, ну, усе на віду, дык ведаюць.
што якое. Тут усё вельмі было так, все прадумана было. Ну, як сёння, вот любая сям'я, я думаю, што хто мае дзяцей, той падбірае, ну, неяк сабе, ну, захацела, ну, ідзі там, жыві з кім хочаш. Ну, я думаю, таксама такога няма. Я думаю, што любая матуля будзе клапаціцца, што за хлопец, дазнацца, якая сям'я, чым зарабляе, ўсё. Але зараз і законам забаронена да паўналецця, але ці больш правільнее зараз стала, чым было тады? Ну, глядзіце, законам забаронена, а ўсе сёння цнатлівыя ў 18 гадоў? Ну, ці знойдзеце вы сярод 11 класа у 16 гадоў, колькі з них будзе цнатлівых дзяўчын? Але з-за чаго у нас зараз больш праблем? З-за таго, што больш дазволена, ці з-за інтэрнэту, ці з-за недасведчанасці, з-за школы, бацькоў, з-за каго? Ну, выбачайце, вот такія інтымныя тэмы мы закранаем, так? Вот, напрыклад, у каго колькі быў інтым? Як у мяне, напрыклад, там у 18 гадоў, дык я, напрыклад, до 18 гадоў не бачыла, як выглядае мужчына без адзення. А сёння якая праблема? Убачыць мужчыну без адзення. Называеш голы мужик, забіваеш. І табе выдаюць ва ўсёй красе ў розных позах. Ну, якія сёння праблемы, вот скажыце вы мне. І у чым тут плюс і ў чым тут мінус? Сёння ёсць інтэрнэт, сёння дзеці. Вот няма бацькоў, я сур'ёзна кажу, вялікая праблема. 6 гадоў дзіцё наглядзіць парнуху. А ў такім узросце 6 гадоў у мазгу адбываецца тое, як бы там гэта зрабілі з дзіцём. Можа, гэта з-за выхавання? Раней можна было толькі адзін раз у годзе, а зараз у любую хвіліну ўсім даступна. Я лічу, што цікава ўсё, што забаронена, і тое, што не на слуху. Поэтому яно так і ўзлятае. І у чалавека шмат грошай, і ты жывеш вот у такі век, калі табе не трэба думаць, як пракарміцца, узнікае шмат розных рэчаў, куды ты можаш траціць сваю энергію. І вот гэта избытак гэтай сексуальнасці і ўсяго вот гэта таксама прычына. Гэта з-за таго, што часы змяніліся і ў нас зараз стала ўсё даступна праз інтэрнэт. Проста ў параўнанні здаецца, што ў тыя часы людзі цяжка працавалі, каб сябе пракарміць, і быў даступны толькі адзін дзень у годзе на нейкія забавы. Тэма сексуальнасці не толькі в адным свяце купалы. Это я кажу, што моладзь магла сабе дазволіць дзеці нарадзіцца. Тэма сексуальнасці ва многіх святах і звычаях беларусаў. Напрыклад, там які-то свята веснавое, калі выходзілі і абуджалі зямлю, то нават на акраіне поля мужчына і жанчына займаліся сексам на адкрытым паветры, каб абудзіць вот гэтую зямлю, каб пасеяць зерля, каб было вот это так, это святам беларусаў, і там шмат сексуальных святаў. І гэта было нармальна выходзе, просто гэта не былі юнакі, это была нейкая сямейная пара там ці што, і вот такім чынам трэба было пасеяць зерне, да, вот працяг роду, наогул усе земляробчыя вот святы, да, яны былі накіраваны на працяг роду, і чым больш наражалася дзяцей у сям'і, тым больш, бо гэта былі працаўнікі, і не было ж вот такой медыцыны, як сёння, разумееце, шмат, напрыклад, нараджалася 10 дзяцей, выжывала там 7 ці 5. Быў такі нармальны адбор. Слабыя просто паміралі. А сёння, ну дзе? Сёння ратуюць усіх, поэтому вельмі слабыя людзі самі па сабе. Не выжываюць. Ну, збярыце там таблеткі, яшчэ што. А раней людзі выжывалі. То есть ты просто, калі ты слабы, ты паміраў адразу. Ці ёсць сёння прыклады выхавання дзяцей? Ці гэта засталося толькі ў гісторыі Беларусі? Ну, глядзіце, напрыклад, канешне, не так много, каб гэта традыцыйная культура выхоўвалася, як, напрыклад, я пабачыла сёння гэта ў польскай, да, у школах выхоўваецца. Ёсць выхаваўчая гадзіна, так? Ёсць рэлігія, дзе дзецям вельмі, ну, разгранічваюць вельмі чётка і ясна. Там, значит, ну, рэлігія розныя, там яны вывучаюць, ну, дакладна сваю, там, што і як. І ёсць выхаваўчая гадзіна, на якой можна ўсё, што ты хочаш, і расказваць. Вот, і вельмі шмат народнага, нацыянальнага ў школах падтрымліваецца, таму што калі ты не будзеш ведаць сваіх каранёў, калі ты не будзеш ведаць традыцыі, ну, вот, першае ўсё начинаецца з мовы, а мы на ёй не гаворым, так, але ўсё роўно ж традыцыі зберагліся, і пасля 20-го года паглядзіце, як моладзь стала звяртаць увагу і на традыцыі, і на мову, і на літаратуру, і сталі чытаць, падымаць усё традыцыйнае, ўсё беларускае. І дай Бог, каб так ішло далей. Мы сваю спадчыну зберажэм, нікому яе не прададзім. А што касаецца сексуальнасці, ну, глядзіце, вот мы пачалі так прыгожа і не скончылі. Таму што, глядзіце, як сёння выхаваць дзяцей ад наркотыкаў? Ты можаш толькі расказваць, ты можаш падымаць гэтую тэму і паказваць, што з табою можа быць, калі ты будзеш гэтым займацца.
так і на Беларусі. І не можна было, казалі, што беражы сябе, да, нейкіх там часоў. Ну, сёння, канешне, там ніхто цнатліваю замуж не выходзіць. Але, напрыклад, псіхолог Саця прызывае к этому, знаете, такого псіхолога Сацію. Ну, в России ён сам з Украіны, але вот, ну, шмат чаго, што не толькі сексуальнасцю. Ну, толькі цнатлівая дзяўчына павінна выходзіць. Яна не павінна жыць абы з кім. Ну, што такое ж дзяўчына взяла і жыве з хлопцам? Яна дазваляе яму проста сабою пользавацца. А што такое, калі мужчына жэніцца, альбо хлопец? Ён бярэ на сябе адказнасць за гэтую дзяўчыну, разумееце? І вот у чым і розніца. Першае, ты дазваляеш твайму целу пользавацца камусьці, а другое, калі ён на табе жэніцца, ён бярэ за цябе адказнасць на сябе. І гэта сур'ёзныя рэчы. Калі ты хочаш, каб табой пользаваліся, нічога не мець узамен, калі ласка. Хто раней прымаў рашэнне і калі, што жанчына можа выходзіць замуж? Цяпер гэта рэгулюецца законам, якога, дарэчы, таксама няма, але гэта ўжо іншая тэма. Але раней, зразумела, не было ўвогуле такога паняцця, як закон. Ну, па большасці. Хто прымаў рашэнне? Сама дзяўчына ці хто? А бацька вырашаў гэта. Як вызрае дзяўчына, як яна, ну ты ж бачыш, дзе і сёння таксама вы можаце ўбачыць у 7 класе уже, ну, такая сфарміраваная дзяўчынка, так? А ёсць яшчэ, ну, дзіцё дзіцём яшчэ ж, так? Таксама ж бацькі бачылі, ніхто з бацькоў не будзе рабіць свайму дзіцяці зло. Ну, гэта, ну, рэдка такія ёсць, ну, выпадкі, можа, і ёсць, але, ну, хто будзе з бацькоў рабіць табе зло, дзіцяці свайму? Канешне, ніхто. Поэтому, калі яна там кахала, ці там добрая партыя была, і пытаўся, ці пойдзеш ты за яго. Як то ў беларусаў было ўсё, ведаеце, што спакойна і талерантна. І такога прямо вот насілля, і шмат песен ёсць, калі там дзяўчына цячэ рэчанька, цячэ быстрая, скочу-пераскочу, аддай, мамачка, аддай, родная, за каго я хочу. Вот яна пытаецца, і маці аддала, і потым, але наказ дала, там, 7 год не вяртайся, не прыязджай, як вернешся, праганю з хаты. І вот яна жыве тая дзяўчына з кімсьці, і яна 3 гады пражыла, это я вам песню расказваю сваімі словамі. Песня прыгожа, потым можна будзе потым яе ўключыць, гэтую песню, так, каб людзі паслухалі. І вот яна жыве, 3 гады не вытрымала, ператварылася ў птушку і ляціць да мамы дамоў, таму што не соладка замужам. Вот ёсць же прымаўка: водка горка, хлопцы п'юць. Замуж кепска, а дзеўкі ідуць. Так? І вот яна ператварылася ў птушку і ляціць дамоў да мамы. І ўжо села на гэтай галінцы і так жалабна спявае. А брат ходзіць па двару і кажа: што-то, мама, вот гэтая птушка, так, вазьму-ка я ружо ды застралю яе. А маці кажа: не страляй, сынок, бо гэта зязюля, як дачке маёй, ёй цяжка жыць. Вот вам і лірыка. І тут можна разбіраць кожную песню, ну, много песен беларускіх, як цэлая гісторыя, напісаная проста ў некалькіх радках. Русалкамі не нараджаюцца, імі становяцца дзяўчаты, якія ўтапіліся з-за няшчаснага кахання, або памерлыя няхрышчаныя дзеці. Але наш падкаст не памірае. Подписывайтеся, ці проста часцей прыходзьце ў госці на сайт belaruсь.fm. Казкі больш, чым праўда, не таму, што ў іх распавядаецца аб існаванні цмокаў, а таму, што яны кажуць нам: цмокаў можна перамагчы. Гілберт Кіт Честертон.